Ой, добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Добре в мене отрымливається. Треба яще істі і гучно тупать. Поспробую. Добрий вечір. Привітання, Рися. Страшно в мене отрымливається. Я ще як? Буслик рмав. Здорово, правда? Ой, тільки не на вухо, коли ласка, а то і оглухнуть можна. На гэта я і разлічваю. На що розлічуєш, Буслик? Рмав, ти хочеш, щоб я оглухла? Ой, що ти, сябровочка, ні у якім разі. А чому тоді говориш, що на гэта і розлічував? Я хочу наполохать не тебе. Почекай, дай здогадаюся. Ти со щоткой, значить, хочеш наполохать пил. От таких страшенных гуков ён імгненно разлетится. Не-не-не, пыл я не збираюся змішаць. Яго Яночка нядаўна прибрала. А на что тады щоткой размахиваешь? Нічого не придумав. Мне потрібна була велика палка, але такая на очі не трапилася. Ой, Бусик, нешта мне твоя история зусім не подобается. Что страшное ты задумал? Рмау, хутенько рассказывай. Да я просто у лясное подорожжа собраўся. Так, звычайно у яго кошыкі для грибов бяруць ці вядро для ягод. Я бы кошык узяў ці вядро, але крыльцо ўжо шчоткай занятае. Ды адпусці ты гэтую шчотку, да растлумач усё. Ой. Я вельмі хочу сходить у лясное подорожжа. Цудоўная ідэя. Зараз лес такі прыгожы. Вось я і хочу на яго паглядзець. Я рассказаў пра сваё жаданне нашаму топу. Ён з табой пойдзе? Не, наш Мішка вельмі заняты, таму папрасіў назбіраць для яго суніц і маліны. Цікава, чым топа так заняты, што ў лес не можа схадзіць? Ён на велосипедзе катаўся і вельмі стаміўся, таму будзе адпачываць. Рмау, лянуецца, адным словам, топа ягоды збіраць. Але нічога, я сам у лес хаджу і ягод назбіраю. Толькі топа сказаў, каб я навучыўся палохаць. Каго, Буслик, ты збіраешся палохаць, Рмау? Усіх у лесе. Ой, папярэджваць трэба. О, я і так магу. Угу. Не, сова у цябе не вельмі атрымліваецца, Рмау. А мне не трэба совой становіцца. Я просто хочу усіх напалохаць. Буслик, я табе задаю пытанне. Ты адказваеш і гэтым яшчэ больш мяне блытаеш. Я зразумела толькі, што ты хочаш пайсці ў лес і там усіх напалохаць. Правильно. І так я гэтаму вучуся. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Рыся і Буслик. Прывітанне, Леля. Салют, Леля! Ой, вось дык прывітанне. Ці не вырашыў ты так вітацца з ляснымі жыхарамі, калі адправішся ў падарожжа? Вырашыў. Адкуль ты ведаеш пра маё падарожжа, Леля? Я ўсё ведаю. Я ж чараўніца. Я тут рэпеціраваў, як буду ўсіх у лесе палохаць, і на ўсё астатняе забыўся. Леля, ты ж пра лес і яго жыхароў усё ведаеш. Падкажы, як правільна іх напалохаць? Буслик, што ты? У лесе нікога нельга палохаць. А вялікіх драпежнікаў? Нікога. Нават таго, хто у некалькі разоў больш за цябе, з вялікімі рагамі і вострымі зубамі. Ой, яны ж могуць быць такімі страшнымі. Сябры мае, лес – гэта вялікі дом для многіх птушак, жывёл, насякомых. І ў гэтым доме усё знаходзіцца ў гармоніі. Гэта як, Леля? Усе жывуць па суседстве і ніхто нікому не замінае. Птушкі, напрыклад, селяцца на дрэвах, у гнёздах ці дуплах. Пад гэтымі дрэвамі мурашы будуюць дамкі. Зайчаняты хаваюцца ў траве, а ласі прагульваюцца ў хмызняку. А я хочу іх усіх напалохаць, каб ніхто мне не перашкаджаў ягоды збіраць. Буслик,
Лес вельмі гасцінны, і яго насельнікі таксама. Але калі парушыць правілы гэтай лясной гасціннасці, можа адбыцца вялікая непрыемнасць. Леля, а расскажи нам лясныя правілы гасціннасці, калі ласка. Яны вельмі простыя. У лесе нельга гучна гаварыць, а тым больш крычаць. Тады можна разбудзіць, напрыклад, начных птушак, якія днём адпачываюць. Чуў, Буслік? А вялікія лясныя звяры, пачуўшы шум, могуць падумаць, што да іх ідзе хтосьці злосны і выйсці абараняць свой лес. Ой, не, я на самой справе зусім не злосны. Я самы добры ў калыханцы. Буслічак, калі ў лесе ты нікога не будзеш палохаць і крыўдзіць, лясныя жыхары таксама не будуць цябе чапаць. Зразумеў. Тады не буду крычаць і палкай размахваць. Правільна, лепш ціхенька збірай ягады. У лесе іх многа, і ён шчодра імі падзеліцца. Але ягады збіраць таксама трэба акуратна, каб не патаптаць траву, не паламаць кусты. Гэта каб ягады зноў і зноў з'яўляліся. І галоўнае, малым нельга хадзіць у лес без дарослых. О, Леля, а можна пайсці ў падарожжа з табой? Можна. Калі ты захочаш, я пазнаёмлю цябе з ляснымі жыхарамі. Нават пакажу месцы, дзе растуць самыя прыгожыя кветкі. Буслік, бяры фотоапарат, каб зрабіць здымкі на памяць, а не рваць расліны. Тады заўтра зранку адправімся. Дамовіліся. А зараз давайте паглядзім мультфільм. Ну што ж, а зараз усім маленькім трэба рыхтавацца да сну. Чысцім зубкі, мыем тварыкі, а потым бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Цікавых снаў, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добраноч, маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні тень, сонны тень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.